Як падзеі ў Іране схіляюць Лукашэнку да яшчэ большай супрацы з Расіяй? На што ён скардзіўся Пуціну ў Маскве? І якія планы супольных дзеянняў па далейшай эскалацыі ў Еўропе будавалі два дыктатары ў Крамлі? Зараз высветлім. Мяне зваць Зміцер Міцкевіч, вы глядзіце праграму «Тут і там», і сёння гэтыя тэмы са мной будуць абмяркоўваць мае госці. Журналістка Белсату Наста Ільіна. Добрый вечар. Добрый вечар. А таксама журналіст «Вот таку» Алесь Папко. Прывітанне. Давайте пачнем вось з чаго. Тое, як могуць развівацца падзеі ў Іране, мы яшчэ абмяркуем, але цікава рэакцыя, якую мы бачым у Маскве і ў Менску, ну а таксама тое, якія могуць быць наступствы для дыктатарскіх рэжымаў у Беларусі і ў Расіі. І вось што ўжо цікава, кіраўнік МЗС Літвы Кястуціс Будрыс выдаў заяву, якая, собственно, указвае на наступствы, і на пэўныя пагрозы. Давайте-ка паслухаем. Падзеі ў Іране пасылаюць Пуціну, Лукашэнку і іншым дыктатарам выразны сігнал, што яны не вечныя і што гвалт, рэпрэсіі і тэрор будуць адпомшчаныя. Я хацеў бы, каб усе гэтыя праблемы былі вырашаныя з дапамогай звычайных інструментаў міжнароднай дыпламатыі. Аднак мы бачылі, як Іран упарта пазбягаў сур'ёзнага дыалогу або толькі імітаваў яго. Іранскі рэжым неаднойчы папярэджвалі аб магчымых наступствах, заявіў Кястуціс Будрыс. І вось тут узнікае пытанне. Якім чынам гэтыя падзеі цяпер успрымаюцца ў Менску і ў Маскве? Ці можам мы спадзявацца, што Лукашенка і Пуцін задумаліся пра свае паводзіны? Алесь, як думаеш? Я думаю, настолькі глыбока задумаліся, што яшчэ нават не ведаюць, як публічна на гэта адрэагаваць. Калі мы паглядзім на старонку Белты, то акажацца, што мы там нічога не даведаемся пра вайну ў Іране ўвогуле. Як быццам бы яе няма, яны яшчэ не выпрацавалі увогуле рэакцыю сваю, так, ніякага публічнага зварота не было напісана. Што калі паглядзім на рэакцыю Масквы, то Пуцін таксама маўчыць. Адзіны чалавек, які выказаўся на тэму смерці аяталы Хаменеі, гэта Марыя Захарова, прэс-сакратар нават не прэзідэнта Расіі, а расійскае міністэрства замежных справаў. Наста, як па-твойму, чаму Лукашенка маўчыць і якая, можа быць, тэарэтычная ягоная рэакцыя? Ведаеш, ён маўчыць таму, што атрымаў сігнал з ЗША, і я вось акурат не пагаджуся з літоўскім бокам, таму што яны гэта прадэманстравалі так, як ім хочацца. Так што вось дыктатары заплацяць за ўсе гэтыя гады сваёй дыктатуры, што народ пакутаваў і гэтак далей. Прыгадаем, што перад самай аперацыяй Трамп выказаўся датычна Лукашэнкі, што у Амерыкі, у ЗША вельмі добрыя стасункі з Беларусю, проста цудоўнейшыя. Што гэта азначае? Гэта азначае, што гэта быў сігнал Злучаных Штатаў Амерыкі да Лукашэнкі: пасядзі, памаўчы, бо ў нас як бы так вельмі добра зараз ідуць кантакты, дыялогі, супраца там і гэтак далей. Я пераканана, што на гэтых выходных мы ўсе глядзелі навіны, што там адбываецца ў Іране. Нерваў не хапала беларускім прапагандыстам, яны шалілі. А вось Лукашенко акурат спаў вельмі добра і спакойна. Так, ён, в адрозненне ад Пуціна, не перажывае. Таму што гэтымі словамі Злучаныя Штаты Амерыкі Трамп даў ему пэўныя гаранты: спі спакойна, не ўлазь. І як бы Лукашенко, прынамсі на гэтых выходных, гэтым і займаўся. З іншага боку, я вось тут пагаджуся з Александром, таму што гэта галаваломка хутчэй да Пуціна, што з гэтым усім рабіць. Лукашенко хітры, мудры ліс, ён дапасуецца. Таму што калі я пабачыла, што адбываецца ў Іране, у меня першая думка, як у гісторыка: вау, якая будзе рэакцыя Лукашэнкі? Таму што калі гэта здаралася з Мілошевічам, а гэта быў золак як бы яго палітычнай кар'еры Лукашэнкі, так, ён папросту пабег дапамагаць. Так, і вось лагічна было б, што ён вось проста зараз, калі не пабяжыць, калі не паляціць, то прынамсі вось агучыць сваю падтрымку, так, свайму сябру і гэтак далей. Гэтага не адбылося. Але што адбылося? Адбылося тое, на што я звярнула ўвагу, што таму што зараз усе ламаюць галаву, навошта Трамп гэта распачаў. Мы можам гэта таксама меркаваць, гэта даволі цікава, таму што гэта пакуль што гаданне на кававай гушчы, чаму распачаў. Але у чацвер мінулы адбыліся перамовы. Так, планаваліся ў Жэневе не прамыя перамовы, але перамовы з боку Злучаных Штатаў Амерыкі. Хто былі? Я іх называю голубі міру.
Вось тая ж самая тусоўка, якая як бы праводзіць перамовы ў канфлікце Расіі і Ўкраіне. Так? Гэта Кушнер і Сців Віткав. Так? Вось гэты Трамп скіраваў сваіх галубоў міра, каб яны паразмаўлялі. Нічога не атрымалася. Учора мы зноў ж такі чулі пра тое, што вось, ну, мабыць, гэтым ударам Трамп думаў пра тое, што зараз прымусіць Іран размаўляць, а не прымусіў. Так? Іран не хоча гаварыць. І вось што самае цікавае, мы зноў ж такі як бы былі чуткі, што будзе гэтая аперацыя. Так? Чуткі былі, нават калі мы паміж сабой у рэдакцыі размаўлялі там і тыдзень, і два таму, то вядома, што гэтыя чуткі былі ў Кангрэсе, чуткі былі ў Іране, чуткі былі ў Еўропе паўсюль, так? што ўдар будзе. Але вось пытанне было толькі адно: які гэта будзе ўдар і як ён будзе надоўга. Так? Эксперты сказалі не пра 3 дні, так, а пра 5 дзён, што магчыма гэта 5 дзён, магчыма 5 дзён у гэтым месяцы, магчыма 5 дзён у наступным месяцы. Але пытанне, што навошта гэта Трамп, так? Для яго зараз галоўнае, каб гэта было сапраўды 5 дзён, каб гэта было лепш 5 гадзінаў, так, каб не гінулі амерыканскія жаўнеры, так? Таму што тады гэта поспех. А вось ці пытанне, ці для Ірана гэта патрэбна 5 дзён? Ірану акурат у дадзены момант выгодна гэта ўсё зацягваць, так? І калі гэта не будзе на працягу 5 дзён, ну гэта будзе праблема для нашага рэгіёна, таму што калі гэты канфлікт зацягнецца, гэта таксама ударае і па Ўкраіне вельмі моцна. І вось тут што важна. Ці не атрымаецца так, што Лукашенка цяпер можа, ну, пэўнай ролі функцыі Ірана выконваць. Ну, таму што зразумела, ваенная прамысловасць, зразумела, што для яго Расія з'яўляецца, ну, асноўным ратавальным колам, так бы мовіць, ён спадзяецца, што расійская эканоміка пацягне за сабой ягоную эканоміку вгару, а не дадолу. Ну, ці не маем зараз нагоды радавацца, наадварот, што вот карта пайшла? Ну, калі казаць пра прамысловасць, пра прамысловасць, пра заводы, напрыклад, вытворчасць узбраення, то я не думаю, што Лукашенка на нешта моцнае спадзяецца. Мы ведаем, што Іран вельмі моцна дапамог Расіі з адным вельмі важным для Расіі відам зброі. Гэта беспілотнікі, ударныя беспілотнікі «Шахед». І Расія прадукуе іх, калі я не памыляюся, каля 500 за месяц. Гэта значыць, што тэмпы і атакаў па Ўкраіне, і як бы магутнасці Расіі ў гэтым плане дастаткова высокія. Але мы бачылі, што Расія не дапамагла Ірану падчас бамбардаванняў, якія адбываліся некалькі месяцаў таму. Таму мне падаецца, што Расія ўжо злакалізавала сапраўды ўсю вытворчасць у сябе, і Іран не асабліва патрэбны ў якасці пастаўшчыка гэтых кампанентаў. Беларусь, насамрэч, нягледзячы на ўсе завярэнні, усе гэтыя пераможныя заявы Лукашэнкі, што мы там будзем вырабляць дроны, што мы паставім дрон у кожную артылерыйскую батарэю. Мы не бачылі беларускіх дронаў на фронце ва Ўкраіне. Калі на фронце ва Ўкраіне іх няма, гэта можа сведчыць толькі пра адно, што Беларусь не ў стане вырабіць дрон, які патрэбны Расіі. Все, што Расія вырабляе, яна вырабляе зноў-такі сама альбо прывозіць з Кітая. Таму у гэтым плане Лукашенка не дапаможа Расіі. Але дзе Лукашенка можа паціраць рукі, з якой нагоды? Цэны на нафту. Цэны на нафту пайдуць угару, нават расійскія прапагандысты ўжо мараць пра тое, каб амерыканцы разбамбілі нафтавую прамысловасць Ірана, бо тады асноўны пакупнік іранскай нафты, Кітай, звернецца да Расіі. У Расіі будзе больш як бы рычагоў уплыву, больш магчымасцяў гандлявацца за гэтую нафту, якая прадаецца прыкладна на 25% ніжэй, чым сусветныя кошты. І такім чынам цэны на расійскую нафту пайдуць уверх, цэны на расійскую нафту, якую вырабляе Беларусь, зноў-такі пайдуць уверх, але тут трэба, каб зноў цэны на бензін пайшлі ўгару, бо калі цэны на бензін утрымаюцца на ранейшым узроўні, а цэны расійскай сыравіны пайдуць уверх, то для Беларусі гэта дакладна не будзе плюс. Таму тут ёсць шмат фактараў, але, як мы звычайна бачым, падчас такіх войнаў, калі перакрываюцца пралівы, калі танкеры не вывозяць з персідскай затокі нафту, уверх ідуць
цэны на нафту, вверх ідуць цэны на бензін, і прынамсі ў кароткай перспектыве гэта стварае патэнцыял для Лукашэнкі зарабіць на гэтай вайне. А ці не атрымаецца так, што вот, ну, мы глядзім на кан'юнктуру, і тут каторы ўжо саюзнік Крамля, ну, якому Пуцін кляўся ў вернасці да труны, у гэтую труну адпраўляецца, а рэакцыі збольшага ніякай. Якім чынам гэта будзе ўспрынята міжнароднай супольнасцю, як гэта паўплывае на пазіцыі Расіі, ну і на пазіцыю Лукашэнкі таксама, тому што зноў жа, вот мы абмеркавалі, рэакцыя ад іх 0. І ці не выглядае так, што ЗША таксама ўспрымуць гэта як, ну, пэўны знак слабасці. Маўляў, яны не дзейнічаюць, яны не робяць ніякіх захадаў па абароне сваіх інтарэсаў, таму што вон яны в Венесуэле гразіліся арэшнікі паставіць, няма. Ну, то бок вынік мы бачым. Ірану таксама там казалі, што все мы будзем падтрымліваць, то бок столькі всяго пастаўлялася, дзе вынік таксама няма. Ведаеш, калі мы кажам пра канфлікт ці вось пра бамбардаванне Ірана, вельмі як бы гэта цікава, ты заўважаеш, што а што ж з саюзнікамі Расіі, так? Выглядае на тое, што сапраўды Злучаныя Штаты Амерыкі яны выціскаюць Расію, яны выціснулі праз Мадура, скажем так, выціснулі Расію з Лацінскай Амерыкі, цяпер яны выціскаюць Расію з Блізкага ўсходу. Чаму Расія маўчыць? Ну, напрошваецца адказ толькі адзін, таму што няма тых рэсурсаў, каб адказаць, так? Пытанне, калі мы кажам пра нуклеарныя бомбы, якія рыхтаваў Іран, бо гэта такой прэтэкст, чаму распачалося бамбардаванне, хаця я не ўпэўнена, ці сапраўды гэта так. Я хутчэй схіляюся да таго, што рэйтынгі Трампа падаюць у Злучаных Штатах, і яму патрэбна вось такая бліскучая нейкая аперацыя, каб паказаць, які ён моцны і робіць Амерыку great again, так? Вось, ці добры ён выбраў рэгіён, ці трымаецца гэты эфект Мадуры зрабіць у Іране, тут уже вельмі вялікае пытанне, бо, мабыць, найскладанейшы рэгіён, это блізкі ўсход, і, мабыць, адна з найскладанейшых краінаў, так, гэта Іран. Каб тут на гэтай дошцы як бы не пралічыліся. Гэта сігнал для Лукашэнкі, што яго ніхто не абароніць, я не ўпэўнена, так, таму што все ж таки як бы Беларусь не Іран, яна даволі блізка знаходзіцца, так. Мне яшчэ цікава, ці пачнуць Расію выціскаць з Афрыкі, так, таму што яна вельмі моцна акучвалася апошнія гады, і вось за гэтымі працэсамі таксама цікава паназіраць, але зноў ж такі цікава, як Іран адказаў, так, ён бачна, што ён зацягвае гэту вайну, так, таму што казалі пра помсту, так, ЗША магло рыхтавацца да помсты, што будзе адказ, Ізраіль можа рыхтавацца, а вось каб ва ўсей гэтай сітуацыі не адрыкашэціла менавіта Еўропу, так, таму што чаму помста можа і не туды прыляцець, так, там у першую чаргу у саюзнікаў, а хто ў нас у Еўропе саюзнікі Злучаных Штатаў, гэта Польша і гэта Нямецчына. Цікава, што канцлер Нямецчыны ўжо адказаў і вельмі гучна, так, таму што не трэба тут, я, можа, прамую цытату не скажу, але пытанне міжнароднага права. Ён кажа, не будзем нашых партнёраў вучыць міжнароднаму праву, так. І Нямецчына, і Францыя вельмі як бы зараз на баку вось гэтай аперацыі, таму што, мабыць, праз гэты рыкашэт. Яны адчулі, што як бы немагчыма будзе застацца ў баку, трэба падключацца да працэсу, і трэба як бы на аперажэнне цвёрда паказаць, што адказ таксама будзе, таму што Еўропа ў дадзены момант, яна таксама апынулася ў вельмі нязручнай, гэта мякка кажучы, так, у вельмі небяспечнай сітуацыі, і гэтыя 5 дзён могуць перарасці, ну, як бы мы ведаем, і ў месяцы, і ў гады. І вось яшчэ тут пытанне адпаведна да нашага рэгіёну, калі мы вяртаемся, таму што вот адбылася сустрэча Лукашэнкі і Пуціна ў Маскве, там гэтак званая саюзная дзяржава там была на парадку дня, але вельмі важнае пытанне яны там абгаварылі. Давайте паслухаем цытату Лукашэнкі і пасля да яго вернемся. Только в последние недели возьмите, к примеру, Венесуэла, Куба, Иран. Наши общие партнеры стали объектами грубейшего вмешательства, в первую очередь, через экономику. Поэтому технологический суверенитет, ставка на собственные ресурсы и компетенции, приоритет союзного продукта и защита
общего рынка союзного государства – это те же самые рубежи безопасности, не менее важные, чем военные и внешнеполитические. Ну вось, Алесь, да, тут яшчэ раней Лукашенко дакладвалі, што расійская эканоміка ахалоджваецца, дык не выглядае, што гэты плач Ярославны якраз скіраваны на тое, каб дабіцца ад Расіі нейкіх прэферэнцый, ну, большага ўдзелу ў расійскім рынку, хоць бы ў тым жа госабаронзаказе. Менавіта такім чынам я інтэрпрэтую гэтыя словы, што Лукашенко ўвесь час кажа, ўжо дзесяцігоддзе кажа, што ў Беларусі захаваліся з савецкіх часоў унікальныя кампетэнцыі, і таму не трэба купляць імпартаванае, трэба субсідыяваць беларускія прадпрыемствы, каб яны выраблялі тое самае, што выраблялі ў савецкія часы. Напрыклад, розныя запчасткі, кампаненты для расійскай зброі, альбо сельскагаспадарчую тэхніку, грузавікі і ўсё іншае. І што мы бачым, калі Лукашенко сапраўды пра гэта кажа, сапраўды такім даволі распачлівым тоне, гэта значыць, што Расія купляе гэтага ўсё менш. Па выніках студзеня гэтага года, калі не памыляюся, апрацоўчая прамысловасць упала ў параўнанні да студзеня папярэдняга года на 7%. Гэта катастрафічныя паказчыкі. Хутчэй за ўсё, гэта падзенне адбываецца ў мірнай частцы эканомікі, але яе пераважная большасць у Беларусі. Як бы Лукашенко не тужыўся, не казаў, што мы вось такая мілітарызаваная краіна, военный сектор не можа выцягнуць беларускую эканоміку, нават калі цяпер ён працуе на 2-3 змены. Дык вось, Лукашенко кажа пра захаванне кампетэнцый, пра субсідыі для беларускіх прадпрыемстваў, але па большай частцы гэта не можа ўратаваць беларускую эканоміку. І тут на гэтым фоне таксама, калі мы паглядзім на сітуацыю ўнутры беларускай эканомікі таксама, то ці не складваецца ўражанне ў цябе, Наста, што Лукашенко ўжо ведае далейшыя планы Крэмля па эскалацыі на кантыненце і проста спрабуе, ну, як мага ніжэйшым коштам в гэтыя планы впісацца. То бок, каб з аднаго боку, конечно, выказваць падтрымку і гэтак далей, прымаць удзел в госабаронзаказе і ўсіх падобнага кшталту рэчах, але пры гэтым завязацца там настолькі, каб наўпростава у выпадку чаго не ўдзельнічаць. Ведаеш, мне чамусьці падаецца, што Лукашенко ў дадзены момант не думае занадта шмат пра беларускую эканоміку. Ён хутчэй можа думаць пра Блізкі ўсход, бо менавіта дзесьці там у офшорах знаходзіцца яго капітал. Да, это добрая заўвага. Вось, гэта першае. Па-другое, калі я паглядзела вось гэтую цытату, я больш звярнула ўвагу не на тое, пра што кажуць, бо ўсе засыналі, і я таксама думала, вось не паспаць на гэтым выступе. Лукашенко вельмі цудоўна выглядае. Ведаеш, ўсё ж такі таблеткі дзейнічаюць. У такой форме я яго ўжо не памятаю гадоў 10-15. Так? Вось, схуднеў, і мне падаецца, як бы нейкія планы у яго на будучыню ёсць. Але ён, мабыць, все ж таки, будучы там у Расіі, так, шукае новыя рынкі. Таму што рынкі все ж таки сваю зброю таксама шукае. Таму што вось мне не дае спакой гэты Іран. Не дае спакой таму, што ў 2005 годзе мы мелі сапраўды вельмі насычаны рэжым, так, насычаны сустрэчы менавіта з Іранам. Некалькі разоў прылетала да нас у Беларусь дэлегацыя. Беларуская дэлегацыя летала туды. Вось, і ну, цяпер з гэтым усім нешта трэба рабіць, і вельмі хутка трэба рабіць, так, і хутчэй за ўсё гэты размовы таксама маглі падымацца. Але я з Алесем згаджуся, як бы наша эканоміка яе спрабуюць, можа, паставіць на гэты вайсковыя расійскія рэйкі, так? Але гэта не ёсць тым механізмам, які будзе раскручваць. Я скажу зараз адзін тэзіс, даволі смелы, магчыма, час яго спраўдзіць. Александр Лукашенко спрабуе кіраваць эканомікай, якой ўжо даўно няма. Дзяржаўны сектар ўжо стварае меншасць, даўно стварае, ўжо каля 10 гадоў стварае меншасць беларускага валавага ўнутранага прадукта, і ўжо каля 5 гадоў у ім занята менш за палову насельніцтва Беларусі, улічваючы ўсіх бюджэтнікаў, армейцаў, міліцыянтаў, усіх астатніх.
Таму менавіта тое, што Лукашенко спрабуе раздуць вайсковы сектар, магчыма, не ведае, што ўжо ад яго засталося. Але таксама яшчэ вось да пытання гэтай эскалацыі, якую мы ўжо прагаварылі сёння, узгадалі. Ці вот узгадваючы словы Міколы Статкевіча, вот важная рэч, да, ці можам мы казаць аб тым, што ну як бы нібыта лёс пэўным чынам яго ўжо перадвызначаны, што маўляў Лукашенко ну ўжо ў курсе гэтых планаў Расіі, ён разумее, што яны сабраліся рабіць, і таму менавіта такім чынам сябе паводзіць. І вот як кажуць, што таксама ён будзе зараз, ну вот ёсць меркаванне, што Лукашенко зараз будзе спрабаваць сядзець максімальна ціха дзеля таго, каб ну нават прадастаўляючы для Расіі нейкую рэальную дапамогу на такім фармальным узроўні, як той казаў, не адсвечваць. Ведаеш, напэўна, Лукашенко той палітык, які не бачыць сябе ў ролі палоннага. Так, ён не будзе здаваць свой інтарэс і тую лінію фронту, якую ўжо выбудаваў. Што для нас важна, вось выносячы пэўныя першыя нейкія высновы з таго, што адбываецца зараз з Іранам, гэта ўсё ж такі гэты прэтэкст Трампа, што ён б'е ў нуклеарную распрацоўку гэтых бомб. Мне будзе цікава зараз пасачыць за рыторыкай Лукашенка датычна арэшніка. Ці ён зразумеў гэты нацяк, што гэта, і тут вось мы бачылі цытату з Літвы, ці ён ужо зразумеў гэты нацяк, што далей так проста рыторыкай пра арэшніка, што у нас тут нуклеарная зброя ёсць, ці так атрымаецца пужаць і бразгаць так, гэтым арэшнікам. Так што вось давай можа тут такое вось маленькае пытанне паставім і паназіраем за гэтым бліжэйшыя тыдні. А табе, Алесь, як здаецца? Мне падаецца, што рэжымы ў персійскай затоцы, у Азіі, таксама Александр Лукашенко зразумелі з досведу Ірана, што адзінае, што гарантуе жалезна ўтрыманне рэжыму, гэта ядравая зброя, і гэтая ядравая зброя устрымлівае Злучаныя Штаты ад паветраных удараў па Расіі і па Паўночнай Карэі. Таму Лукашенко ўсё ж такі будзем, на мой погляд, старацца гэтую зброю атрымаць. Але, вось як пісаў Мікола Статкевіч у сваім артыкуле, ядравая зброя на тэрыторыі Расіі не абараняе насамрэч рэжым Лукашенка, а проста ператварае ўсю Беларусь у адну велізарную мішень. Вось гэта вельмі важны момант. Мы бачым, што таксама вот мы паказвалі перад гэтым кадры, як ад нас адмяжоўваюцца іншыя краіны-суседзі. І наколькі тады мы можам казаць пра нейкія магчымасці вяртання Беларусі на парадак дня, хоць бы ў пытаннях, я не ведаю, кароткатэрміновых, сярэднетэрміновых зменаў у нашай краіне, калі ну, гэта хутчэй нагадвае жалезную завесу з жаданнем абараніцца ад негатыўнага ўплыву што з боку Расійскай Федэрацыі, ну што з боку непасрэдна рэжыму Лукашэнкі. Наста. Я тут буду адказваць як гісторык, тому што вось ты кажаш пра жалезную завесу, гэта ўсё ж такі гістарычны так, тэрмін. Гэта тэрмін часоў халоднай вайны. А той, што я назіраю апошнія дні, так, гэта ўжо далёка не халодная вайна, гэта гарачая вайна, якая, ведаеш, не ў адным рэгіёне распачынаецца, таму тут адсидзецца за жалезнай заслонай не атрымаецца. Як бы не хацелася, нават калі ў цябе там в погребе арэшнік стаіць. А Лукашенко, ён уцягваецца ў гэтыя міжнародныя працэсы, і Беларусь уцягваецца. Таму як бы я не згаджуся з тэзісам, што мы не на павестцы дня. Ого, як мы на той павестцы, іначе бы ён не атрымаў запрашэнне ў Раду міра. Іншая справа, што Рада міра чамусьці распачынае свой мір з вайны, гэта ўжо іншае пытанне, так? Але Лукашенко на павестцы, прыклад з Іранам паказвае ўсім, што такія тэрарыстычныя рэжымы, так, тэрарыстычныя рэжымы, на якіх не абараняе міжнароднае права, так, яны не мяняюцца, яны мяняюцца толькі вось такім вонкавым, так, умяшаннем, але пытанне, ці там зменіцца рэжым, таксама яшчэ вось рытарычна. Таму Лукашенко маўчыць, бо таксама думае, што з гэтым усім рабіць, так. Ну, мы будзем сачыць за сітуацыяй. Дзякуй вялікі, паважанае гаспадарства, за візіт на нашу праграму. Дзякуй за гэтую размову. Дзякуй таксама нашым гледачам. Ну і сапраўды хочацца пазычыць тут вам толькі вытрымкі, веры ў лепшае. Ну, але зразумела то, што верыць звычайна трэба ў лепшае, а рыхтавацца, як паказвае практыка, да не найлепшага. Так што добрага вам всім вечара.
Змагайцеся.